Першую пару маладых урачыста зарэгістравалі ў новым ЗАГСе чыгуначнага раёна Віцебска. Раней аддзел размяшчаўся ў невялікім памяшканні ў адміністрацыі, а цяпер пераехаў у асабняк на беразе заходняй Двіны. Рэканструкцыя будынка працягвалася некалькі гадоў, і першапачаткова яго рыхтавалі зусім для іншых мэтаў. Рашэнне прыстасаваць пабудову пад раённы палац урачыстых абрадаў прыняў старшыня віцебскага гарвыканкама Віктор Николайкін. Ён жа літаральна праз год перарэзаў чырвоную стужку пры адкрыцці ЗАГСа. Наш карэспандэнт Вольга Шмаргун прысутнічала на ўрачыстасцях. Гэтаму будынку на беразе заходняй Двіны больш за 120 гадоў. Па архітэктурных і стылёвых асаблівасцях вызначылі. Пабудаваны ён быў як жылы дом у канцы 19 стагоддзя. Больш дакладная дата невядомая. Сцены ўцалелі падчас Вялікай Айчыннай, у 49-м дом быў адноўлены і вось зараз атрымаў ужо трэцяе жыццё. Пасля маштабнай рэканструкцыі тут з'явіліся прыбудова, мансарда і вось гэтая арка, адноўленая па старых фотаздымках пачатку 20-го стагоддзя. У такіх шыкоўных умовах з 3 раённых ЗАГСаў Віцебска толькі чыгуначны. Рэканструкцыя будынка часткова фінансавалася з гарадскога бюджэту. Старшыня гарвыканкама Віктор Николайкін абсалютна справядліва называе яго палац. Дзень свайго вяселля мэр памятае як учора, хаця і было гэта 32 гады таму. Нядаўна ажаніў сына, таму шлюбная тэма для яго актуальная. Работали здесь строители, работала администрация района, работал город. Часть средств была направлена с городского бюджета, часть мы попросили, и большое спасибо, откликнулись предприятия, организации, спонсоры здесь по основному по оборудованию, созданию интерьера. У якасці падарунка адно з віцебскіх прадпрыемстваў лёгкай прамысловасці пашыла адзенне для супрацоўнікаў раённага аддзела ЗАГС. Атмасфера ўрачыстасці цяпер тут пануе ва ўсім. Першымі марш Мендельсона пачулі Юлія Несцерова і Андрей Шухто. Іх шлюб зарэгістравалі ў чыгуначным ЗАГСе адразу пасля новоселья. Конечно, мы безумно счастливы. Память. Мы ее долго будем держать. Конечно, это очень-очень значимое наше событие. Готовились долго, чтобы запомнить это. Все-таки это на один день, который должен остаться в памяти, что можно было рассказать нашим детям, внукам. Віншаванне і падарункі не толькі ад родных, а і ад кіраўніцтва горада. І мэр у якасці ганаровага госця. Такім запомніцца маладым гэта вясельны дзень. Віктор Николайкін пажадаў доўгага і шчаслівага жыцця і абавязкова вярнуцца ў гэтыя стены для рэгістрацыі дзяцей. В 2017 году мы зарегистрировали 456 браков, из них 201 брак был зарегистрирован в торжественной обстановке, то есть почти половина. Мы зарегистрировали 411 рождений. Тэрыторыю вакол будынка раённага ЗАГСа прывядуць у парадак улетку. На бярэжнай Двіны улюбёнае месца адпачынку гараджан, а помніку архітэктуры цяпер гарантаваная не толькі дзяржаўная ахова, а і мільганне на вясельных фотаздымках. Вольга Шмаргун, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск.